Добрый день, шановне сападарства, з вами Наталья Сліж, ви на каналі Астрологія, Гісторія, Рок-н-рол або на тиктоку Астромах. І так, сьогодні ми з вами розмовляємо про таку вельми цікаву, сучасну, актуальну тему, як магія. І я вирішила записати некалькі відео, присвячених гэтай темі, під агульною назвою «Магія, сутнасць, гісторія і практика». І сьогодні буде перша частка, яка розповідає увогуле такія агульныя падыходы да гэтага накірунку. І сёння, калі мы з вами адкрываем інтэрнэт, то пра магію можна даведацца вельмі шмат чаго, вельмі шмат розных практык, і вельмі часта ў людзей узнікае спакуса, а што ж гэта такое, а не пайсці туды, і увогуле гэта правакуе вялікую цікавасць. Так вот, у гэтым відэо я хочу расказаць, якія віды магіі бываюць і наступствы заняткам гэтым. Увогуле пачнём з тэрміну. Магія – гэта выкарыстанне рытуалаў, сімвалаў, дзеянняў, жэстаў і мовы, якія лічацца здольнымі выкарыстоўваць звышнатуральныя сілы на прыродны свет. І на працягу гісторыі магія была важнай часткай многіх культур, рэлігійных сістэм. Вельмі часта яна перапляталася з рэлігіяй, навукай і філасофіяй. Якія віды магіі мы можам сустрэць? На сённяшні дзень іх вельмі шмат, бо практычна кожны народ у гэтай сферы ён прадукуе сваю ўласную магію, альбо часам спалучае, штосьці запазычвае, што-то ёсць агульнае, што-то індывідуальнае, і таму тут вельмі шмат накірункаў. Ёсць побытавая магія, звычайная ў нашым жыцці, якім мы карыстаемся, вельмі часта яна прысутнічае падчас святкаванняў, як Раство, купалля і іншыя рэчы. Нават такой элемент побытавай магіі, які вельмі моцна замацаваўся ў нашым народзе, як нельга перадаваць прадметы праз парог. І гэта мае значэнне, таму што парог – гэта такое энергетычнае месца, і калі штосьці адбываецца праз яго, вы парушаеце энергетычныя патокі. І пэўныя рэчы, якія лічацца забабонамі ў народнай культуры, насамрэч яны маюць энергетычную сутнасць і вельмі правы ў сваёй працы, і ёсць сэнс гэтага прытрымлівацца. Вельмі часта сустракаецца рознага плану варажба. Гэта як сурокі, чараванне, іншая чорная магія, гэта ўжо часам выкарыстанне рэчаў вельмі высокага ўзроўня, белая магія, шаманізм, спірытуалізм, рунічная магія і гэтак далей. У кожным магічным накірунку ёсць свае інструменты, і гэтыя інструменты выкарыстоўваюцца для розных мэтаў, розных сітуацый. Напрыклад, ёсць і графічныя рэчы, як руны, гліфы, іншыя знакі. Ёсць замовы, ёсць таро. І гэта інструменты, якія дапамагае майстру зразумець нейкую сітуацыю, атрымаць тыя ці іншыя адказы. І таму яны вельмі часта выкарыстоўваюцца. Пры гэтым варта адзначыць, што калі чалавек себе пазіцыяніруе, што ён можа выкарыстоўваць практычна ўсе інструменты, з усім працуе, як правіла, гэта неправда. Таму што вельмі часта даецца або адзін, або два інструмента, а такія універсалы – гэта выключэнне, а не правіла. Таму што нават калі вывучыць і зразумець сутнасць таго ці іншага накірунку, як руны, гэта патрабуе вельмі шмат часу і намагання. І магу нават сказаць, што руны, яны выкарыстоўваліся на тэрыторыі Беларусі. І што яшчэ важна, калі практыкаваць пэўныя магічныя рэчы або рытуалы і гэтак далей, важна рабіць тое, што ўласціва вашай нацыянальнасці. Таму што незразумела, якім чынам чужыя рэчы спрацуюць для вас. А руны у нас мелі месца, і апошнія, не толькі апошнія, даўно ўжо археалагічныя розныя знаходкі пацверджваюць іх выкарыстанне. Для якіх мэтаў выкарыстоўваецца магія? Для вельмі розных.
для паляпшэння дабрабыту, для шкоды, для ўдачы, для вырашэння праблем, для здароўя і цэлы шэраг. Ну, як правіла, большасць людзей хочуць сабе поспеху там у кар'еры, у фінансах і гэтак далей, і это дабрабыту, так, ну, і здароўя. Так што у тым ці іншым накірунку гэта прыводзіць да гэтых момантаў. Аднак яшчэ такой важная рэч, як небяспека займацца магіяй. Сказаць, што вот кожны можа прыйсці і займацца, вот можна пачуць: ой, я вывучу абсалютна любога, кожны можа гэта ўсё зрабіць, гэта неправда. Для гэтага павінны быць здольнасці, і магіяй можа займацца чалавек або па крыві, і гэта уласціва якраз беларусам, што пэўныя здольнасці ў нас перадаюцца з пакалення ў пакаленне. І калі гэтых здольнасцей няма, ну, то у вас будуць проста сярэднестатыстычныя такія рамесніцкія штукі. Адзінае можа быць, это калі ўжо з мінулага жыцця быў агромны патэнцыял. Яшчэ адна рэч. Магія – гэта білет у адзін канец. Калі вы гэтым пачынаеце займацца, выйсці з гэтага вельмі і вельмі складана. Калі ў гэтым нічого не разумееце, пачынаеце самі што-то пачыталі з інтэрнэта, напрыдумывалі, пазнаходзілі, першы раз з гэтым сутыкнуліся, это таксама нельга, таму што прыводзіць да вельмі розных небяспечных сітуацый у здароўі і ў побыце. І здароўе можа быць праблемы, у тым ліку і псіхічныя. За дзеянне магічнай ідзе адказнасць. Калі вы вырашылі нарабіць шкоду, прычараваць і гэтак далей, адказнасць за гэта будзе. Вельмі класічны момант, калі вот кого-то там где-то пожадалі, вот захацелі там пабрацца з шлюбам з гэтым чалавекам. Чым гэта заканчваецца? Гэта зламанне волі. Заканчваецца вельмі проста. У чалавека праблемы пачынаюцца пазней са здароўем. І вельмі часта ў такіх сем'ях дзеці нараджаюцца з праблемамі са здароўем. Таму што зламана воля, зламаны лёс, і гэта ўсё роўна дрэнна з цягам часу адбіваецца на сітуацыі. Ну і калі што-то захочацца где-то эксперыментаваць, трэба яшчэ памятаць, што многа што мае такой індывідуальны характар. Што пасуе аднаму, не азначае, што гэта будзе пасаваць другому. І таму ўсё, што не папалася на вашы вокі, не значыць, што гэта можна выкарыстоўваць. А вось гэтым я заканчиваю сваё першае відэо. Дзякую